Вітаю, гэта навіны на Белсаце і коротка пра галоўнае на гэтую гадзіну. Напярэдадні ў Менску прайшоў вайсковы парад, прымеркаваны да 80-годдзя перамогі ў Другой сусветнай вайне. Чарговы раз падзею перанеслі на позні вечар. Яна пачалася на палове на 9-ю, каб Лукашенка паспеў вярнуцца з маскоўскага параду на Краснай плошчы. У Менскім шэсці задзеялі каля 300 адзінак тэхнікі ды авіяцыі і каля 5000 вайскоўцаў. У тым ліку разлікі з Азербайджану, Кітаю і краіну Сярэдняй Азіі. Перад парад Лукашенка прымаў у вайсковай уніформе з чырвона-зялёнаю стужкою на лацкане. У прамове шмат увагі надаў краінам Еўразвязу і НАТО. Варшава и Вильнюс намерены поставить на границе с Беларусью и Россией минно-взрывные заграждения. Поэтому сегодня перед лицом чудовищной угрозы возрождающегося европейского фашизма мы призываем вспомнить уроки Великой Отечественной войны. Вот для чего нам нужна сегодня эта победа. Урачыстасці з нагоды Дня перамогі прайшлі па ўсёй Беларусі. У абласных і раённых цэнтрах ладзіліся масавыя гулянні, у складанні кветак, канцэрты і салюты. Што адметна, дзяржаўныя СМІ праігнаравалі ўпершыню дазволенае прарасійскія шэсці бессмяротны полк. Затое прапаганда актыўна асвятляла мясцовыя міні-парады. У Гомлі па цэнтры гораду праехалі ракетныя ўстаноўкі і БТРы. У Вяліцы адбыўся рэтра-прабег, а па Беразіне правезлі апошнюю ў раёне 99-гадовую ветэранку вайны. Тым часам у Берасці лазернае шоу зарганізавалі напрост на тэрыторыі Берасцейскай крэпасці. Тое, што робіць рэжым Пуціна, тое, што робіць рэжым Лукашенка, ён звязан з тым, каб атупляць насельніцтва. Вось гэтыя ўсе дзеянні яны звязаны не тым, каб ушанаваць, уганараваць тых, хто загінуў падчас Другой сусветнай вайны, а проста атупляць, прымітызаваць тое насельніцтва на масавым узроўні, якое падтрымлівае рэжым Пуціна і рэжым Лукашенка. Я асабіста лічу, што ніякіх парадаў пасля зрынання рэжыму Лукашенка, ніякіх перформансаў не павінна быць. Колькасць пакістанцаў, якія прыедуць у нашу краіну на працу, можа павялічыцца. Улады Пакістану разлічваюць на амаль 200 000 вакансій для сваіх грамадзянаў у Беларусі. Пра гэта ішлося на паседжанні мясцовага парламенту. Міністр у справах пакістанцаў за мяжою заявіў, што Беларусь мае мінімум 198 000 вакантных працоўных месцаў. Сярод іншых у прамысловасці, сельскай гаспадарцы і будаўніцтве. Адзначалася, што для працы ў нашай краіне патрэбная віза і мінімальная веданне расійскай мовы, якую можна падвучыць на месцы. Таксама пакістанскія чыноўнікі назвалі мінімальны заробак, які нібыта чакае рабочых у Беларусі. Гэта $7 ці 23 рублі. Атрымаць гэтую суму можна за гадзіну ці працоўны дзень, не ўдакладняюць. Прыязджаць у Беларусь працоўныя мігранты пачнуць праз 2 месяцы, тады краіны падпішуць мемарандум аб узаемадзеянні. Пакістан пачаў маштабны вайсковы наступ на Індыю. Міністэрства абароны назвала аперацыю адказам на агрэсію з індыйскага боку. Гаворка пра ракетны абстрэл Індыі пакістанскіх авіябазаў, у тым ліку Нурхан каля Ісламабаду. У межах аперацыі пад назвою Буньян у Марсус Пакістан плануе атакаваць шматлікія стратэгічныя аб'екты на тэрыторыі Індыі. Першую цэлю стаўся склад звышгукавых ракет у Брахмос у Баясе, вырабам якіх займаецца расійска-індыйскае прадпрыемства. Таксама пад удар трапілі авіябазы ў індыйскай частцы Кашміру і правінцыі Пенджаб. У Кіев прыбылі прэм'еры Польшчы, Вялікай Брытаніі, а таксама канцлер Нямецчыны і прэзідэнт Францыі. Яны плануюць узяць удзел у перамовах у межах кааліцыі ахвочых, запланаваных на апошні дзень абвешчанага Пуцінам часовага спынення агню на час святкавання ў Расіі Дня перамогі. Кааліцыю ахвочых стварылі на ініцыятыву французскага прэзідэнта Эммануэля Макрона і прэм'ера Вялікай Брытаніі Кіра Стэмара. Яна яднае 30 краінаў, гатовых падтрымаць Украіну пасля магчымага спынення агню. Тым часам, паводле агенцтва Reuters, Еўропа і США фактычна завяршылі распрацоўваць праект 30-дзённага перамір'я ў расійска-украінскай вайне. Аднак у Крамлі выстаўляюць умову спыніць пастаўку зброі Украіне. Эта тема, она же давно вбрасывалась украинской стороной, и, если вы знаете, тема перемирия, собственно, как только она была озвучена администрацией Трампа, она была поддержана. Она была поддержана президентом Путиным.
с оговоркой о том, что вокруг идеи перемирия существует огромное количество нюансов. Захочваю подписываться на наши социальные сетки, калі гэта для вас бяспечна, а таксама долучацца да праграмы «Аб'ектыў» о 19 гадзіне. Я на гэтым з вами развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.